Утварэнне ледзяных дыскаў на Нерэсе і іншых рэках звязана не толькі з віхравым рухам вады, але і з ударамі кавалкаў лёду аб бераг. Вось як гэта працуе. Калі кавалкі лёду ўтвараюцца і плывуць па рацэ, яны трапляюць у павольныя віры або заваддзі. Яны пачынаюць круціцца. Падчас кручэння яны рэгулярна сутыкаюцца з берагам, камянямі або іншымі перашкодамі. Кожны ўдар адбівае вострыя куты і няроўнасці, што паступова ператварае кавалак лёду ў круглы дыск. Калі дыск амаль ужо круглы, удары аб бераг становяцца больш рэдкімі, бо рух вады пераважна падтрымлівае яго ў цэнтры віл. Далейшае абточванне адбываецца дзякуючы мяккім сутыкненням з іншымі крыгамі і дзеянню плыні.